Allora, cominciamo. Buonasera, mi chiamo Sergio, abito a Minsk, ma non sono bielorusso, sono di Russia, ma abito e lavoro a Minsk. Non parlo italiano, ma capisco qualcosa perché parlo spagnolo e francese. Una amica mia parla molto bene italiano, abita a Ekaterinburgo, si chiama Kate, Katja, è una ragazza bella e intelligente. È tutto per oggi. Arrivederci. Ну, вось сапраўды гэта было ўсё. Я вывучыў толькі некалькі слоў. Гэта было насамрэч вельмі складана, бо я працаваў увесь дзень, але насамрэч гэта было таксама цікава. Я слухаў падкаст, таксама чытаў нешта. Вось. І многія словы нагадваюць французскую альбо гішпанскую, напрыклад, ну, не ведаю, манджары, гэта як французская manger, ну, і розныя іншыя словы таксама. Вось. Гэта быў першы дзень. Будзем глядзець, што будзе наступны дзень. Ну, да пабачэння.